Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами познаёмся з артыкулам пра метафору. Што такое метафора вывучаецца ў 6 класе на уроках беларускай літаратуры. Пра метафору. Слова ў мастацкім творы не толькі расказвае, але і паказвае, малюе карціны жыцця, выяўляе пачуцці герояў, перадае стан душы аўтара. Нават у штодзённым жыцці мы гаворым: жыццё ідзе, гады бягуць, рабіна гарыць, вецер вые, салодкі сон. Параўнайце: чалавек ідзе, дзеці бягуць, вогнішча гарыць, воўк вые, салодкія цукеркі. Мы ўжываем словы не ў іх прамым значэнні, а ў пераносным. Нібы пераносім якасці, прыкметы, дзеянні з адной з'явы на другую, падобную да яе. Гэта метафоры. Метафора – гэта перанясенне ўласцівасцей адной з'явы на другую, чым-небудзь падобную на яе. Метафоры вельмі блізкія да параўнанняў. У параўнанні заўсёды відаць, што з чым супастаўляецца. А ў метафоры параўнанне нібы схавана, стоена. Пры яго мы толькі здагадваемся. Метафора выглядае як скарочанае параўнанне. Гады плывуць, як вада ў рацэ. Дзень гарыць, як яркае вогнішча. Горкі лёс, як цыбуля ці як палын трава. Жалезны характар, цвёрды, як жалеза. Прыгадаем радок Максіма Будановіча: «У небе ціха зоркі расцвілі». У нашым уяўленні адразу паўстаюць зоркі, што на вачах расцвітаюць, як цудоўныя кветкі. А вось як перадае чароўнасць непаўторнасць песні жаваранка Якуб Колас. Снуючыся высока ў небе, раняла птушка мяккія, ласкавыя мелодыі, сатканыя са звону срэбных струн, з булькання лясных ручайкоў, з зумкання пчаліных крыльцаў, шолаху красак. Чароўныя мелодыі песні, нібы дзівосная, лёгкая, надзвычай далікатная, казачна прыгожая празрыстая тканіна. Метафора – адзін з самых распаўсюджаных тропаў. Троп – гэта ўжыванне слова ў пераносным значэнні. Яна вельмі кароткая, сціслая па форме і разам з тым вельмі ёмістая, багатая па сэнсе. Літаральна 2-3 словамі метафора стварае яркі мастацкі вобраз. І з вачэй усмешкі сыплюцца на снег. Метафору немагчыма пераказаць, перакласці на звычайную мову, бо знікне сам вобраз, страціцца яго чароўнасць, непаўторнасць. Зменіцца таксама і сэнс выказвання, згубіцца аўтарскае пачуццё. Метафоры – своеасаблівыя загадкі ў мастацкім творы. Яны робяць мову яркай, жывой, вобразнай, дапамагаюць глыбей уявіць прадмет, з'яву, выявіць думку, пачуццё, стан душы аўтара. Паважаныя дзеці, паважаныя гледачы, спадзяюся, гэта інфармацыя была для вас карысна. Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу.